Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, шановныя сябры. Сёння ў нас у гасцях шановны чалавек, вядомы ў Беларусі. Ён перакананы, я цытую, літаратура – гэта грунт нашай культуры і нацыі. Навошта хаваць гэта або трымаць абы дзе? Трэба паказваць. Такім чынам у нас у гасцях беларускі паэт, перакладчык, этнограф, мовазнаўца, кіраўнік і галоўны рэдактар праекта «Беларускі кнігазбор» Кастусь Цвірка. Вітаю вас. Добрый день. Кастусь Цвірка, беларускі паэт, перакладчык, этнограф, мовазнаўца, кіраўнік і галоўны рэдактар праекта «Беларускі кнігазбор». Нарадзіўся ў вёсцы Зялёная Дуброва Мінскай вобласці. Скончыў філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта, кандыдат гістарычных навук. Працаваў вясковым настаўнікам, карэспандэнтам у раённай газеце, на беларускім радыё, у выдавецтве юнацтва, часопісе «Полымі», інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Кастусь Цвірка, кіраўнік і галоўны рэдактар праекта «Беларускі кнігазбор», аўтар паэтычных зборнікаў і гістарычных раманаў, кніжак для дзяцей і крытычных артыкулаў, даследаванняў беларускай спадчыны. Па-першае, конечно, мне вельмі прыемна з вами гаварыць са сваім настаўнікам старэйшым. Я памятаю, вы былі рэдактарам тых маіх першых вершаў, якія я прыносіў да вас у Полымя. І, конечно, гэта вельмі прыемна. Але сённяшняя наша размова пра плён вашай працы, цудоўны плён вашай працы. Вот тут толькі 3 кнігі ляжаць з серыі «Беларускі кнігазбор», але каб усе кнігі пакласці, гэта 100 тамоў, тут, я думаю, на гэтым стале месца не знайшлося. Вы кажаце, я працытую, 100 тамоў выйшла, 100 тамоў яшчэ наперадзе, і я ўжо ўзяўся за гэтую другую сотню, ужо працую. Уже ёсць план чарговых 100 тамоў. Ну вось, раскажыце, што вы плануеце? О, так ўсё расказаць пра ўсе 100. Немагчыма, конечно. Але вот уже бачыце такі вот план. Беларускі кнігазбор, план-каталог 2020-2045. На 25 гадоў. Скажыце, а ўвогуле, якім чынам, як нарадзілася гэта ідэя, гэта хорошая вельмі ідэя, значная ідэя, і як яна ажыццяўлялася яна? Ну, справа ў тым, што я як працаваў над дысертацыяй по 19 стагоддзю літаратуры, то вывучаў многа і ўбачыў, што мы, беларусы, зусім мала ведаем сваю літаратуру, сваю гісторыю, што яна вельмі багатая. І ў сувязі з гэтым хацелася паказаць людзям, якія мы, якая ў нас культура. Беларусь – это ж еўрапейская краіна. Яна заўсёды, уся культура, усе культурныя працэсы, якія былі ў Еўропе, яны не міналі Беларусь. І поэтому яна была ў кантэксце гэтай культуры еўрапейскай. І гэтую культуру мы, беларусы, перадавалі далей на ўсход. Ну і вось як першыя крокі выдання, як з чаго пачалося і як гэта ажыццяўлялася? Калі б я ўсё расказаў па парадачку, як гэта было, это цэлая гісторыя. Можна вялікі раман было пісаць, таму што вельмі цяжка было пачынаць. Ну, я сам падрыхтаваў выбраны творы Яна Чачота. Пераклаў яго польскамоўныя творы, беларускія ўсе пазнаходзіліся. Кніга ўжо была, так сказать, у рукапісе гатова. А як яе выдаць? Ну, конечно, я звярнуўся ў дзяржаўную структуру Міністэрства інфармацыі. Яно тады называлася Міністэрства культуры і друку, здаецца так. Доўга там гаварылася, ўсё глядзелі з усіх бакоў. І ўсё-такі вырашылі адзін том выдаць.
Ян Шот. З яго і пачалі. Многія ў сваіх хатніх бібліятэках збіраюць гэтыя яны стылёва блізкія, аформленыя і збіраюць цэлыя зборы. І вы сказалі мне напярэдадні, што ёсць людзі, которые сабралі усе 100 тамоў. І прытым немало такіх людзей, якіх я ведаю, а якіх не ведаю. У мяне ўсе 100 тамоў няма, але большасць ёсць. Я пайду шукаць у сваёй бібліятэцы, чаго няма, і буду шукаць тады, каб напомніць сваю бібліятэку. Скажыце, вас працытую. Для Беларусі вельмі важна паказаць, якая ў нас літаратура, спадчына. І калі б мы выдалі ўвесь гэты наш кнігазбор, людзі побачылі, што мы, беларусы, вялікая нацыя. А вось гэта вы расказалі ўжо перад гэтым, і пра гэта сведчаць класікі нашы, і тыя забытыя, можа быць, імёны. А сучасных літаратараў, сучасных нашых класікаў ці выдаеце вы? Таксама мы выдавалі, пры жыцці выдалі мы Григора Барадуліна, Ніла Гілевіча, Янку Брыля, по-моему. Янку Брыля і іншых выдавалі. Конечно, мы плануем многіх сучасных пісьменнікаў, якія, можна сказаць, ужо сказалі сваё слова у літаратуры. І іх можна якраз уключаць у гэту класічную серію. Спачатку давайте мы выдадзім класіку, не класіку, а просто спадчыну нашу. Скажите, Христос Алексеевич, а на свою творчасць, калі вы знаходзіце час, таму што і паэт, і празаік, і чалавек, скажем, папулярызатар, па вашых кнігах можна прасачыць таксама гісторыю беларускай літаратуры, тыя мясціны славутыя, адкуль пайшлі людзі. Калі вы час знаходзіце? Час знаходзіцца час. Калі ёсць мэта, калі хочаш нешта зрабіць, час знойдзеш. Трэба арганізаваць сябе, арганізаваць сваю арганізацыю зрабіць, сваю. І, конечно, робіш тое, што трэба, плануеш на кожны дзень, што зрабіць, і стаць ідзе работа. Дарэчы, мы гаварылі пра самыя розныя іпастасі вашай творчай дзейнасці, але я ўжо на пачатку сказаў, што я памятаю, як вы мяне ўпамянулі у аглядзе творчасці маладых пісьменнікаў. Вы яшчэ і крытыкай літаратурнай займаліся? Так я таксама, крытычныя матэрыялы у мяне ёсць, у полымі я друкаваў многа. І, конечно, літаратуразнаўчыя, у мяне матэрыялы многа. Тая ж кніга, «Зорка філаматаў». Это про поэзію, про паэтаў 19 стагоддзя. Я ж таксама пра іх пісаў, правда, пісаў так у папулярным плане, каб людзі чыталі і цікавіліся, не проста так па-навуковаму. Мы гаварылі, спачатку нарадзіўся ў вёсцы Зялёная Дуброва, а неяк так уражанне, раней гаварылі, у вёсцы нарадзіўся селянін, просты бедны селянін і гэтак далей, а вы прадстаўнік шляхецкага роду, які мае свой герб? Конечно. Раскажыце пра свой род. Род у мяне цікавы і вялікі. Між іншым, моя пляменніца вырашыла прасачыць увесь род. Рассказать про наш род цвіркаў гадыцкіх. Это род, людзі, якія жылі тут на Міншчыне. І ў Мінску, і на Міншчыне, асабліва у раёне Случчыны, Страдарожчыны, Капыльшчыны. Там гэты наш род. Вельмі сур'ёзна занялася і выкапала такія цікавыя моманты з нашай гісторыі, што яна ўжо падрыхтавала цэлую кнігу пра гэты наш род. Так што з якога часу ён вядзе сваё існаванне? З якога часу? Так. Вельмі даўно. Вельмі даўно. Нават я не магу прыпомніць, калі. Але многіх каленаў ўжо мы
ведаем нашага роду, дзякуючы маёй племянніцы Веце Кашуба. Зараз мы закончым вот нашей такой апытанкай традыцыйнай. Вот калі вы пісалі і гаварылі такі сказ «Пачынаецца Беларусь гэта», як бы вы далей прадоўжылі? Беларусь – это моя родина. Ну, вось ёмка. Назовите, вот на ваш погляд, 3 месцы ў Беларусі, якія, ну, варта наведаць кожнаму беларусу і пабыць там. 3 месца. Першае месца – Зелёна Дуброва. Дуброва. Усіх прыме Дуброва, жадаючых. Это, ну, жарт то жарт, але ёсць нешта тут і правда. Потому что цудоўная мясціна, лясная, возера Скачальскае, зона адпачынку там. Так што, калі ласка, прыезджай. Ну, я магу Полацк прапанаваць. Згодны? Полацк. Я б хацеў бы прапанаваць Туганавічы. Вот. Там, дзе Адам Міцкевіч закахаўся у Марылю Верашчака, нашу беларускую шляхцянку, і адсюль гэта каханне, можна сказаць, зрабіла Адама Міцкевіча сапраўдным паэтам. Так. І 3е месца? А 3е месца, ну, я думаю, Полацк все-таки правильно. Вот правильно, Полацк, конечно. Потому что Полацк – это первая белорусская держава. Отсюль пошла белорусская держава. Калі б вот у вас раптам была магчымасць такая, вот, пафантазировать, с кім бы з гістарычных асоб вы б хацелі сустрэцца і пагаварыць? И с князем Альгердом, и с князем Вітаўтам. Але сама найлепш хацелася б сустрэць Кастуся Каліноўскага. Потому что Кастусь Каліноўскі – это, ну, нацыянальны герой Беларусі. Вот вы шмат читаете, рыхтуеце тамы книгазбора, а что вот вы з сучасных беларускіх аўтараў зараз читаете? Вот цяпер, сёння і учора, і буду далей чытаць, узяўся чытаць, перачытваць Вячеслава Адамчыка. Я вот хотел бы сказать, что Вячеслава Адамчыка мы мало ведаем. Это, можно сказать, вельмі значны, вельмі вялікі наш пісьменнік. Я яго параўнаў бы прозу Вячеслава Адамчыка, параўнаў бы з прозай Кузьмы Чорнага, Івана Меляжа, Якуба Коласа. Дзякуй. Ну і апошняе пытанне нашай апытанкі. Што для вас беларуская мова? Беларуская мова для мяне гэта, можна сказаць, усё. Беларуская мова – это душа народа, душа беларускага народа. Кожны беларус павінен ведаць сваю родную мову, ведаць і шанаваць. Вот я, ведаючы, што ты задасі такое пытанне, я вот зрабіў выпіску такую з выдатнага расійскага пісьменніка Константина Паўстоўскага. Истинная любовь к своей стране немыслима без любви к своему языку. Человек, равнодушный к родному языку, дикарь. Вот так русский письменник казал. Што ж, дзякуй. Нагадаю, што мы сёння гутарылі з беларускім паэтам, перакладчыкам, крытыкам, навукоўцам, галоўным рэдактарам праекта «Беларускі кнігазбор» Кастусём Цвіркам. Дзякуй вам за гутарку, а вам, дарагія сябры, усяго найлепшага, да сустрэчы праз тыдзень.